Вітаю вас, мои дорогие сябры! У рамках акции «Читаем детям об войне» я хочу вас сегодня познакомить с адметной постатью у литературной просторы народным письменником Беларуси Міхасем Лыньковым. Міхась Лынькоў народился 30 листопада 1899 года у вёсцы Зазыба былой Витебской губернии. Бацькі, сяляне, мелі невялікі участак зямлі, кавалачак зямлі, але тая гаспадарка пракарміць сям'ю не магла, і бацька часта хадзіў у заробкі. Потым ён уладкаваўся у штат пастаянных работнікаў у службе пуці. Праз некалькі гадоў сям'я пераехала на новае месца жыхарства. Гэта была будка на 230-й вярсце паміж 16-м раз'ездам і пасёлкам Рагачовым. Недалёка ад гэтага раз'езда знаходзілася вёска Старое Сяло, куды і пашоў Міхась Лынькоў у пачатковую школу. Вучыўся ён старанна, адказна, і напрыканец пачатковай школы яму даравалі кнігу Мікалая Гогаля «Вечары на хутары бліз Дзіканкі», якую ён перачытваў мноства разоў. Вялікі ўплыў на пісьменніка аказаў настаўнік Кірыл Іванович Бечых, які угаварыў бацьку, каб ён аддаў на дальнейшую вучобу у двухкласнае вучылішча пры настаўніцкай семінарыі Міхася Лынькова у пасёлак Рагачоў, дзе і прайшлі яго дзіцячыя і юнацкія гады. Нават у гэтым вучылішчы Міхась Лынькоў атрымліваў стыпендыю, якая была больш нават за заробак бацькі, чаму бацька і маці Міхася Лынькова вельмі радаваліся. Друкавацца начаў Міхась Лынькоў з юнацкіх гадоў. Першы верш быў надрукаваны ў 1919 годзе, другі верш быў надрукаваны ў 1921 годзе. Больш змястоўныя, сур'ёзныя творы Міхася Лынькова пачалі друкавацца ў 1925 годзе. Літаратурная спадчына Міхася Лынькова вельмі багатая. Шырока вядомая аповесць народнага пісьменніка Беларусі — гэта Міколка Паравоз, пра жыццё і прыгоды хлопчыка Міколкі, сына чыгуначніка. Нязменнай папулярнасцю дзяцей карыстаецца аповесць пра смелага ваяку Мішку і яго таварышаў. Гэты твор пра сяброўства медведзяня, казла і сабакі, якія ў дні грамадзянскай вайны разам з чырвонаармейцамі удзельнічаюць у баявых паходах, падбадзёрваюць байцоў дасціпнымі хітрыкамі і здзяйсняюць фантастычныя подвиги. Але сёння я хочу вас пазнаёміць з апавяданнем Міхася Лынькова, якое называецца «Васількі», і прачытаць урывак з гэтага апавядання. Хочу яшчэ добавить, што гэта апавяданне пра хлопчыка Міколку, якому споўнілася 13 гадоў, і які знішчыў цэлую машыну эсэсаўцаў, адпомсціўшы гэтым самым за смерць маці і малой сястрычкі. Яго бачылі потым у мястэчку, праз якое праходзіў бальшак. Ён стаяў, прыхіліўшыся да тэлефоннага слупа, усё глядаўся на дарогу. Нехта паспрабаваў падпіць яго. Ці не ў школу ты, хлопча, сабраўся? Але цяпер якая ж школа? Міколка нічым не азваўся на гэты голас. Прад ім праходзілі ўзброеныя людзі, купкамі, калонамі, у адзіночку. Узнімаючы слуп пылу, імчаліся грузавікі, грукацелі гарматы на каменным бруку. І ўсё чужыя людзі, чужыя машыны, чужыя гарматы. Ён часам ажыўляўся на секунду, адрываўся ад слупа, але зноў гарэў запылены твар, бяссільна апускаліся рукі. І вось ён прыйшоў, гэты доўгачаканы час. Цяпер не можа быць ніякага сумнення. Гэта яны, гэта тыя, што замучылі яго маці, яго сястрычку, адабралі ад яго светлае сонца. Уперадзе конікаў ціха пасоўваўся вялізны аўтобус. Яшчэ не выцвеў лак на ім, не пасцерліся незразумелыя жоўтыя літары і знакі. Праз адкрытыя вокны бачыў ён чорныя мундзіры, чорныя шапкі з чырвонымі кантамі. І на шапках, і на мундзірах людскія чарапы, скрыжаваныя косці. Нехта з гэтых людзей гучна гаварыў, нехта смяяўся. П'яную песню цягнулі ехаўшыя ззаду коніку, і песня была шэрая, як пыл, цяжкай, як камень на сэрцы. Міколка пацягнуўся ўвесь, сцяўся ў прухкі камяк
і у мгновение вока апынуўся ля самых вокон машыны. «Наце ж вам! За маці! За сястрычку маю!» Ён проста перакінуў в акно нейкі скрутак, загорнуты ў газету, асляпляючы слуп агню і жалеза, адкінуў яго далёка на прыдарожны пыл. Выскаліўшы пеністыя храпы, уздыбіліся коні, пазляталі шапкі з конікаў, сёй-той бразнуўся вобзем. Чуліся разгубленыя каманды, з перакошанымі ад страху тварамі беглі салдаты з насілкамі, з лапатамі. Рэшткі машыны дагаралі на дарогі, дыміліся, тлелі на каменях чорныя мундзіры. Да Міколкі падскочыў спешаны конік, сівы нямецкі вахмістр. Ён выстраліў некалькі разоў Міколкай і потым, нібы спужаўшыся чагосьці, хутка схаваў у кабуру задымлены рэвальвер і, сутуліўшыся, унікаючы зірнуць у Міколкавы вочы, падаўся прэч да тых, хто расчышчаў дарогу, сям-там пасыпаючы іх жоўтым пяском. Міколка не чуў гэтых стрэлаў, яму было ўжо ўсё роўна. Нерухомым позіркам ён углядаўся ў блакітнае неба, нібы прыслухоўваўся да былых сваіх думак, аб нянавісці, аб помсце. Застыглых твар стаў калючым, суровым, нібы пражыў Міколка доўгія дзесяткі год, усё перажыў, усё перабачыў на свеце. І толькі на вуснах засталіся. Ні агонь, ні жалеза не змаглі сцерці сляды усмешкі, слаўнай, дзіцячай. Побач ляжала яго торбачка з рассушчаным пад салдацкім ботам пеналам, ды выпалі за пазухі і ляжалі ў пылі запазнелыя восеньскія васількі. Сінімі васількамі ацвіталі і вочы хлопчыка. Спадзяюся, мае дарагія сябры, што вас зацікавіў жыццёвы шлях Міхася Лынькова, а героі і творы пісьменніка будуць вучыць нас мужнасці, высакароднасці, чуласці, дабрыні, любові да свайго роднага краю і людзей. Чытайце, ведайце, думайце.